У эфіры Белсату размова, з вами вядучы Віталь Цыганкоў. А вам не падалося, што апошнія сустрэчы Владзіміра Пуціна і Александра Лукашэнкі і Вераснёўская, і цяпер Лютаўская пакідаюць уражанне кантактаў паміж вассалам і сузерэнам, гаспадаром. Давайте абмяркуем гэта з нашым сённяшнім госцем. Гэта палітык Анатолий Бедзька, прадстаўнік Святланы Ціхановскай у справе канстытуцыйнай рэформы. Добры дзень. Дзень добры. Памятаеце гэтую мізансцэну з апошняй сустрэчы, калі яны селі, Пуцін так разваліўся, а Лукашенко бярэ нататнік і запісвае за ім. Пуцін гаворыць нейкія банальныя рэчы там пра сяброўскія сувязі, пра вялікую айчынную вайну, а Лукашенко уважліва запісвае. Што гэта павінна было паказаць? Ну, што мы бачылі? Александр Лукашенко – гэта акцёр. У яго некалькі дзесяткаў роляў, і мы іх ведаем. І ён проста на гэтай сустрэчы сыграў гэтыя ролі. Ён пазіцыянаваў сябе як генерал-губернатар расійскі. Ён пазіцыянаваў сябе як спецыяліст па ўтымаванню пратэстаў. У сваёй правінцыі. У сваёй правінцыі. І ён проста ўваходзіць у роль, і ён яе выконвае ад пачатку і да канца. Але, канешне, выглядала гэта так, хто тут гаспадар, а хто тут ўсё ж такі адчыняе і зачыняе дзверы. Лукашэнкаву гэта непрыемна рабіць, але ён мусіць гэта рабіць. Калі параўноўваць дзве сустрэчы, узгаданыя вамі, там, вераснёўскую і сённяшнюю, то, канешне, для яго жах была папярэдняя сустрэча у верасні. Таму што ён быў палітык, які кульгавы на абедзве нагі. Зараз ён паехаў усё ж такі з лепшым настроем на гэтую сустрэчу, таму што ён хоць і застаўся палітыкам, які кульгае, і што Лукашенко ўжо ніколі не верне, ён палітык без легітымнасці. Ну, тут можна такі вобраз, такое параўнанне, што без легітымнасці палітык – гэта палітычны імпатэнт. Это пытанне толькі часу, калі ён мусіць сысці. Але разам з тым ён сябе прадаваў вось праз гэтыя ролі акторскія, што ён кантралюе сітуацыю ў Беларусі і што для Пуціна, для Крамля лепш, калі яны пераглядзяць і зменяць тэкст гэтых тэзісаў вераснёўскіх Пуціна. Гэта была галоўная палітычная задача, якую ставіў Лукашенко перад гэтай паездкай у Сочи. Так, і па-вашаму, сапраўды, многія аналітыкі на гэта звярнулі ўвагу, што і всеми дзеяннямі пасля, і в тым ліку на всебеларускім народным сходзе, Лукашенко паказаў, што ніякіх вераснёўскіх тэзісаў ён не збіраецца выконваць, дакладней збіраецца іх выконваць па-свойму, адсоўваць усё, Так. перацягваць там, а можа будзе, можа не будзе канстытуцыйная рэформа, а можа ён сыдзе, але застанецца збоку ў варыянце Назарбаева. Вот все гэта, Пуцін можа ўспрымаць як такую нахабную здраду сваім жа абяцанням, ці паколькі не першы раз Лукашенко здраджыў сваім абяцанням, для Пуціна гэта нічого страшнага. Тут не ўсё так проста. Насамрэч, калі б у Менску і в іншых гарадах былі дзесяткі, сотні тысяч пратэстуючых на вуліцах, гэта была б адна сітуацыя. І тады б Пуцін настойваў бы на тым, каб вот эти тэзісы яго вераснёўскія, яны былі выкананы. А зараз ўсё ж такі Лукашенко вырашыў часткова задачу вот этих пратэстаў. Яны не зніклі нікуды, яны проста змянілі форму гэтыя пратэсты. Але з вуліцы яны сышлі. Яны сышлі ў двары, яны вярнуліся там у курылку, на кухню. І візуальна, як бы, пратэстаў не бачна. Для Пуціна гэта вельмі важна, таму што Пуціну не падабаецца Александр Лукашенко, але яшчэ больш яму не падабаюцца пратэсты нават у Беларусі, таму што гэта можа перакінуцца ў Расійскую Федэрацыю. Таму я думаю, што вось палітычную складовую Лукашенко ў пэўнай ступені выканаў. Я не думаю, што Пуцін разарваў вось свае вераснёўскія тэзісы, але я думаю, што па кантэнту яны змяніліся. Я думаю, што Лукашенко прывёў нейкія аргументы, каб гэта ў часе адсунуць, і каб гэта не было звязана проста з яго сыходам з палітыкай. Хутчэй за ўсё, мы гэта хутка ўбачым, як Александр Григорьевич усміхаецца, як ён што гаворыць ужо сваім тым людзям, якія сядзяць з нататнікамі і яго канспектуюць. Але я думаю, што вот тут у яго былі пэўныя поспехі. У параўнанні, напрыклад, з эканамічнай павесткай дня. Цікавы яшчэ момант, калі Лукашенко сам загаварыў пра гэтай забытай ўжо народам гэтай інтэграцыйныя мапы.
Вось дорожныя мапы іх называюць, сказали, што іх уже 33, нібыта было 30, стало 33. Вось і сам загаварыў, ніхто яго за язык не цягнуў, гэтым самым як бы паказваючы, што да, мы памятаем пра вашы патрабаванні пра інтэграцыю, мы над імі працуем. І тут вот паказаўся як такі нібыта ўзорны вучань, хаця на самой справе ну ніякіх рухаў па гэтых мапаў няма нібыта. Ну, з лічбамі у Александра Григорьевича заўсёды былі праблемы. 20%, 80%. 20, 80, так. Ён заўсёды блытаўся, не ведаю, што яго было там па матэматыцы, але узгадаў ён гэта тое, што не так скажам, запланавана было ўзгаданне. Лукашенко ўзгадаў, таму што гэта сёння не з'яўляецца для яго пэўнай нейкай небяспекай. Калі мы ўжо закранаем эканамічны файл, то, на мой погляд, канешне, у Крамля зараз ёсць пакуса, карыстаючыся тым, што у Лукашэнкі няма легітымнасці, што ён слабы, узяць яго за ногі і трасці. Да таго часу, пакуль з яго не пасыплюцца пагадненні на продаж там азота, нафтаперапрацоўчых прадпрыемстваў, МЗКТ, МАЗа, Белаза і гэтак далей. Вось гэта як частка стратэгіі Крамля эканамічнай, я думаю, прысутнічала ў размовах, і тут проста нейкімі картамі ўжо не заблытаеш там Пуціна. Я думаю, што ён вельмі канкрэтны, просто... А наколькі адразу удакладню па-вашаму могуць спыніць вот гэтыя планы Кремля, тыя заявы апанентаў Лукашэнкі, што вось ён як нелегітымны кіраўнік, все, што пры ім будзе падпісана, потым можа проста новай улады быць не зацверджана, паколькі гэта подпіс нелегітымнага кіраўніка. Яны будуць этого баяцца? Я не думаю, што яны будуць гэтага баяцца, таму што ёсць усё ж такі і міжнародная практыка, гэта раз, а самая тут найбольшая складанасць, што Лукашенко настолькі павязаў краіну абавязкамі перад Расіяй, настолькі ён завёў нас туды, што хто б не прыйшоў пасля яго, ўсё-такі не можа вот проста лёгка адмовіцца. Таму што можна адмовіцца ад аднаго, але ўзнікнуць праблемы на іншых накірунках. Канешне, яны прымаюць гэта да ведама. Ідэальны варыянт для Пуціна, каб Лукашенко сышоў, таму што Лукашенко таксічны. І гэту таксічнасць пераймае Пуцін. Яны не могуць не заўважаць, што стратэгічна Расія прайграе і Беларусь сыходзіць. Бо людзі зараз у большасці сваёй пачынаюць ставіцца негатыўна да Расіі. Таму што калі Лукашенко падтрымоўвае таго, хто здзекуецца, ну, там, скажам, з 2/3 жыхароў, грамадзянаў сваёй краіны, то, канешне, атрымаць нейкія тут дывідэнды практычна немагчыма. Ідэальны варыянт, каб Лукашенко сышоў, прыйшоў нехта прарасійскі, але без вот этой таксічнасці, калі б можна было падпісваць і пагадненні, МЗКТ, і астатнія, і, ну, ўсё ж такі не думаць пра нейкі адсотак, што могуць узнікнуць нейкія пэўныя праблемы і складанасці. Таму гэта ёсць, але я не думаю, што это такі фактар, што проста, ой, ай-ля-ля, там закрычалі ў Крамлі. Тут я хацеў бы, можа, ну, не падыскутаваць, а папрасіць вас, можа, гэты тэзіс дакладніць ці даказаць, паколькі тэзіс пра тое, што вось таксічны Лукашенко для Кремля. Ну, Кремль ужо сам настолькі стаў, ну, скажем, в сусветнай супольнасці таксічным пасля справы Навальнага і ўвогуле з пункту гледжання, ну, свайго і іміджа, што яны ўжо як бы гавораць, як Лавроў, што не будзе у нас ніякіх добрых адносінаў з Еўропай, хочаш міра, рыхтуйся да вайны. Яны падтрымваюць дыктатарскія рэжымы ад венесуэльскага да сірійскага, і все гэта як бы для іх ужо, ну, як норма. То чаму б не падтрымаць яшчэ аднаго, ну, такога, скажем, не самага прыемнага лідара? Так, у іх агульныя мэты і задачы. Утрымаць уладу. У іх агульныя ворагі, Захад. І дэмакратыя, як і прынцып. дэмакратыя. У іх шмат што агульна настолькі, што можна сказаць, што это сіямскія блізнюкі. Але разам з тым ёсць і адрозненні. Вось калі Лукашенко пачаў моцна педаляваць тэму, што мы з Пуціным аднолькавыя, што мы там на палітычны эверест у адной звязцы ідзём, што мы калі і будзем там тануць, то ў адной каюце Титаніка, адразу мы пачулі голас Медведзева. Медведзев зараз выконвае функцыю вот такой тушэння вот такіх размоў. Пуцін не хацеў бы, каб яго пазіцыянавалі вось разам з Лукашэнкам. Пры ўсім тым, што шмат што іх аб'ядноўвае і ў іх ёсць агульнага. У Пуціна ёсць тое, чаго няма ў Лукашэнкі. Легітымнасць. І калі мы узгадваем Навальнага, то прыезд Навальнага, яго вяртанне,
Это такі гераічны быў такі паступак, які мусіў змяніць расстаноўку сілаў і падняць яго рэйтынг. А рэйтынг змяніўся толькі адным сегменце ўзроставым. І то вельмі нязначна. 25%. У Навальнага Пуцін усё ж таки атрымоўвае большасць. Як ён гэта атрымоўвае? Якім чынам? Праз якія інструменты і механізмы? Іншая справа. Але ў яго ёсць легітымнасць. У Лукашэнкі гэта няма. Я падкрэслю, гэта ўжо палітычны імпатэнт. І для Пуціна стратэгічна на доўгую перспектыву звязацца з Лукашэнкам, як кажуць, у Расіі западло. Ну, але тым не менш мы бачым, назіралі, як в самы крытычны момант у жніўні-верасні Расія, безумоўна, падтрымала Лукашэнку і рытарычна, і палітычна, і намякнула на ваенную дапамогу, і потым дала нават, што многія аналітыкі не пагаджаліся, але дала і 1,5 мільярды абяцаныя крэдыту. Вось, здаецца, новыя ўжо не дадуць, не знаю, як вы пра гэта выкажацеся, але сэнс тым, што як многія аналітыкі тлумачаць, што тады, калі быў народны ўздым, нельга было кінуць Лукашэнку, каб его не зверглі падчас народнага вулічнага ўздыму. А цяпер, маўляў, калі ўсё спакойна, то ўжо можна. Такая вы іх логіка? Логіка наступная. А што у Пуціна ёсць ксеракопія Лукашэнкі тут? Лепшая за яго? Ёсць? Хто гэта? Пакажыце. Калі гэтага няма... Калі такія з'яўляюцца, Лукашэнка іх адразу садзіць. Это іншая справа. Але там рэалістычна глядзяць на сітуацыю. Канешне, Лукашенко для Пуціна это хлопатнае дзельце. Гэта палітык, які, так скажем, намазаны вазелінам. Яго ідзе не вазьме, ён усё роўно выскальзвае ад Пуціна і ад яго папярэднікаў. Таму, канешне, гэта вялікая праблема. Але разам з тым, пакуль няма ксеракопіі Александра Лукашэнкі, то і няма каго тут падтрымоўваць, і таму яны будуць цярпець. Яны будуць чакаць. У Расіі ўсё ж такі запас часу і магчымасці значна больше, чым у Лукашенка. Это Лукашенко можа мітусіцца і браць сабе ролю не вельмі такую добрую генерал-губернатара і сядзець з нататнікам і нешта записваць. А Путін можа пачакаць, ён можа пагуляць у больш доўгую стратэгію. Ён разумее, што разам з тым, што пратэсты у Беларусі гэта праблема для Расіі, але ён ведае, што Лукашенко нікуды не сыдзе з Беларусі. Ні ў Еўропу, ні ў еўраатлантычную прастору, нікуды. Гэта як карабель з прабоінай. Ён калі будзе тануць, то каля расійскага берага. З гэтага пункту гледжання важна было пачуць ваше меркаванне як апаненты Александра Лукашэнкі. Я нават не хочу ўжываць слова апазіцыя, паколькі зараз это прадстаўнікі большасці насельніцтва Беларусі павінны ставіцца да расійскай тэмы. Это вечная праблема, вечнае пытанне, але зараз менавіта оно па-новаму стаіць пасля жнівеньскіх падзеяў. Мы ведаем, што каманда Светланы Ціханаўскай пэўны час выходзіла, але даволі неўдала на спробах неяк навязаць кантакты з Масквой. Як, па-вашаму, зараз павінна выглядаць гэтая стратэгія? Зусім адхіляць іх немагчыма. З іншага боку, мы бачым, што там не прыхільнікі дэмакратыі ў Крэмлі і не прыхільнікі беларускай апазіцыі. Я думаю, стратэгія і план дзейнасці мусіць быць скіраваны на то, каб Пуцін і Крэмль як мага больш бралі таксічнасці Лукашэнка на сябе. Калі гэта атрымаецца, то мы ўбачым іншае грамадства. Грамадства, якое скіравана на еўраатлантычную прастору, якое можа быць нейтральным, але гэта не рускі свет. Таму я думаю, што гэта мусіць быць асновай плана дзейнасці. І Расія не можа не заўважаць гэтыя тренды змянення настрояў у грамадстве. І калі гэта праблема, то яны мусяць нешта рабіць і выкарыстоўваць інструменты ўздзеяння на сітуацыю, на Лукашэнку. Можа паддаўліваць яго, каб канстытуцыйная рэформа па расійскіх лекалах, але яна адбылася як мага больш хутчэй. Каб змягчыўся палітычны клімат, каб нейкім чынам усё ж такі пратэсты рэальна сышлі там з вуліцы, не былі пагрозай для Расійскай Федэрацыі ў першую чаргу. Калі мы говорим пра апанентаў, то, канешне, тут трэба гаварыць пра Бабарыку. Віктор Бабарыка ўсё ж таки прысутнічаў у размове на траіх. Дэталь. Лукашэнку прывялі на перамовы у комплекс, які належыць Газпраму. У Крамлі вельмі любяць такія штучкі. Яны як бы незаўважныя, але яны нагадваюць увесь час апаненту пра нейкія акалічнасці, чаму ён тут, з кім ён размаўляе і так далей. І другое, тое, што зараз
прыпынены судовы працэс у адносінах да бабарыкі, я да гэта стаўлюся дастаткова сур'ёзна. Я думаю, што ўсё ж такі пытанне стаяла і некае пасланне бабарыку Лукашенка вязе з Сочы. Магчыма, гэта квіток у адзін бок і без правам заняткаў палітыкай. Дзякуй, Анатоль. Госцем сённяшняй размовы быў палітык Анатоль Лебедзька. З вами был Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.